Кніга Йова, раздзел 22. У адказ Эліфаз Тэманіт сказаў: «Ці можа чалавек быць карысным Богу, калі ён ледзь разумее, як самому сабе быць карысным? Што за карысць усемагутнаму, калі ты будзеш справядлівы? Або што ты даеш яму, калі б учыніў беззаганнай дарогу тваю? Ці ж за тваю пабожнасць будзе ён дакараць цябе і пойдзе на суд з табою? Ды ці ж не праз лихадзейнасць тваю шматлікую і бясконцую несправядлівасць тваю? Бо ты ўзяў заклад ад братоў тваіх ні за што і з голых здымаў адзенне. Ты не падаў вады спрацаванаму і галоднаму адмаўляўся даць хлеба. Хіба заможнаму чалавеку ўспамогаю будзе зямля, і завалодаўшы ён будзе жыць на ёй? Удоў адпускаў ты з пустымі рукамі, і плечы сірот абцяжарваў. Дзеля таго акружаны ты пасткамі і трывожыць цябе страх неспадзяваны. І ў цемры ты не бачыш, і напор вады прыціскае цябе. Ці ж Бог не вышэйшы за неба? Паглядзі ўгару на зоркі, як яны высока. А ты кажаш: што там ведае Бог? Быццам бы ён можа судзіць праз імглу? Хмары покрыва яго, і не бачыць ён нашых спраў, і ходзіць толькі па крузе нябесным. Ці ты прагнеш трымацца шляху спрадвечнага, па якім крочылі злачынцы, якія заўчасна былі знішчаны, і рака падмыла іх грунт? Яны казалі Богу: адыдзіся ад нас, і што можа зрабіць нам усемагутны? Калі ён багаццем напоўніў дамы іх думкі далёка былі ад яго. Справядлівыя будуць бачыць і цешыцца, і чалавек беззаганны будзе смяяцца з іх. Сапраўды прапала маёмасць іх, а рэшту іх паглынуў агонь. Дык пагадзіся з ім і будзь спакойны, і праз гэта будзеш мець найлепшы плён. Прымі з вуснаў яго закон і пакладзі словы яго ў сэрцы сваім. Калі навернешся да ўсемагутнага, адновішся і адкінеш далёка несправядлівасць ад палаткі сваёй. Прыпадобніш золата да парахна, а камяні афіра да рачнога пяску. Усемагутны будзе тваёй крыніцай каштоўных металаў і накопіцца срэбрам для цябе. Тады будзеш мець дастаткова асалод ва ўсемагутным і падымеш аблічча сваё да Бога. З пакораю будзеш прасіць яго, і ён выслухае цябе, і ты споўніш абяцанні свае. Што пастановіш, прыйдзе да цябе, і на дарогах тваіх будзе свяціць святло, бо ён паніжае таго, хто гаворыць пыхліва, а хто апускае вочы, той будзе збаўлены. Ён уратуе нявіннага, і будзеш ты ўратаваны ў чысціні рук сваіх.